Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю вас, сябры. Моя сённяшняя суразмоўца перакананая, я цытую, беларуская мова настолькі прыгожая, дасканалая, так добра выяўляе нашу прыроду, душу нашага чалавека, што мы самі сябе абядняем, калі не карыстаемся і не гаворым на роднай мове. Гэта Тацяна Сівец, і гэта не проста такія прыгожыя словы, а для Тацяны Сівец гэта жыццёвая крэда, а Тацяна Сівец наша знаёмая, даўняя і тэлегледачам таксама. Вітаю вас, Тацяна. Вітаю, Навякліш. Тацяна Сівец, беларуская журналістка, паэтэса, сцэнарыст, драматург, перакладчыца, галоўны рэдактар газеты «Медыцынскі веснік». Нарадзілася ў Мінску, скончыла Беларускі дзяржаўна-педагагічны універсітэт імя Максіма Танка, аспірантуру Інстытута літаратуры імя Якуба Коласа і Янкі Купала Нацыянальнай акадэміі навук, акадэмію кіравання пры прэзідэнце Рэспублікі Беларусь. Працавала на радыё Беларусь, тэлеканале Беларусь-3, галоўным рэдактарам часопіса «Маладосць», газеты «Літаратура і мастацтва». Піша вершы, прозу, п'есы, займаецца літаратурнай крытыкай і паэтычным перакладам. Вершы маёй госці перакладзены на азербайджанскую, англійскую, балгарскую, калмыцкую, рускую, украінскую, чеченскую мовы. П'есы ідуць у тэатрах Беларусі. Тацяна Сівец, член Саюза пісьменнікаў Беларусі, ганаровы член Саюза пісьменнікаў Азербайджана, старшыня міжнароднага фонду Янкі Купалы, узнагароджана прэміяй «Залаты Купідон» у 2013 годзе. Я нават не ведаю, пра што з вамі гаварыць, таму што столькі нас звязвае, так даўно мы знаёмыя, і пачыналі вы якраз на радыё Беларусь у свой час, гэта ўжо прайшло столькі гадоў. І вось ўсё ж такі першае пытанне, напэўна, такое самае, якое будзе цікавіць многіх, хто вас ведае. Як вот вы пасля радыё, пасля тэлебачання, пасля часопіса «Маладосць», штотыднёвіка «Літаратура і мастацтва» вось перайшлі ў медыцынскі веснік? Ну, Навякліш, па-першае, дзякую, што вы запрасілі, таму што для мяне вельмі важна было. Вы ведаеце, колькі разоў мы з вамі гаварылі пра гэта, што вы запрашалі і раней, але я ўвесь час казала, што не, давайце яшчэ трошкі пачакаем. Вось гэтае чаканне даўжынёй, па-моему, 4 гады, калі я практычна не давала інтэрв'ю, не расказвала, што адбываецца. Гэта быў час для мяне такога маўчання, перазагрузкі, перафарматавання і маёй асобы, і майго погляду на жыццё. Таму я сёння магу сказаць, што гэта было нялёгка і няпроста. Гэта быў пэўны злом, але я вельмі радая, што ў свой час я прыняла такое рашэнне і зрабіла гэты крок. Крок практычна ў невядомасць, так, гэта зусім іншая сфера. Хаця сям'я ў мяне медыцынская, і з дзяцінства я марыла пра медыцыну, пра тое, каб стаць доктарам, але мова, літаратура – гэта тое, што мяне прываблівала заўсёды, зноў-такі з дзяцінства. Я была ў захапленні ад вершаў, ад беларускіх казак, ад мовы маёй бабулі ўрэшце. І таму для мяне вось гэтыя дзве плыні былі натуральнымі, і яны заўсёды былі недзе побач. Таму вось гэты крок, ён быў няпросты. Але ён мяне прымусіў зірнуць на ўсё жыццё, якое ідзе зусім па-іншаму. Гэта як выйсці з кола знаёмага за яго межы. Ты спачатку стыкаешся з варожым асяроддзем, з чужым для цябе, але па-іншаму ўспрымаеш і тое, што адбывалася. І сёння ўжо, гледзячы на Лім, на «Маладосць», я часам думаю, што вось зараз бы мне гэта все, і я б зрабіла па-іншаму. У той жа ступені, любячы творчасць і пісьменнікаў, магчыма, я б адказвала на іншае пытанне. Не што я хачу зрабіць у «Маладосці», у Ліме, а што дапаможа нашым чытачам палепшыць сваё жыццё, палепшыць сваё стаўленне да літаратуры і мовы. Таму што пытанне сённяшніх газет і часопісаў гэта ўжо не столькі пытанне творчасці, не столькі пытанне талентаў, якіх у нас проста
багата, неверагодна творчых людзей, літаратараў, пісьменнікаў, таленавітых журналістаў, а пытанне маркетынгу. І вось гэтага тады, 5 гадоў таму, я не разумела. Цяпер я гэта, дзякуй Богу, разумею. Ну, вось досвед працы ў медыцынскім весніку, выданне, якое непасрэдна павінна памагаць людзям і асвятляць, скажам, прафесійныя пытанні, і ў той жа час гэта ж не толькі для медыкаў газета. Гэта перадусім газета для медыкаў. 99% нашых чытачоў гэта медработнікі, супрацоўнікі сістэмы аховы здароўя, і члены іх сем'яў. Я ведаю з сваёй сям'і, што мама заўсёды больш уважлівы чытач і газету ад коркі да коркі чытае. Але зноў-такі тут падыход з таварыства пацыента і доктара, як ім знайсці агульную мову. Нават цэлы праект «Здаровыя людзі», сайт-партал, створаны пад эгідай Міністэрства аховы здароўя 24health.by, якім кіруе доктар, дарэчы, кандыдат медыцынскіх навук Ольга Святліцкая, і прафесійныя журналісты выдання рэдакцыі «Медыцынскі веснік» пішуць пра здароўе простай, зразумелай для людзей мовай. Так што мы зноў-такі робім добрую справу. Мы вучым размаўляць і вучым пацыентаў, дактароў паміж сабой камунікаваць, каб не было агрэсіі, каб не было канфліктаў і, зрэшты, каб з прыемнасцю все займаліся сваёй любімай справай. Я не дарма цытаваў ваше выказванне наконт беларускай мовы, і я ведаю, і мы з вами заўсёды камунікуемся толькі па-беларуску, а вы ўвогуле ў жыцці толькі па-беларуску камунікуецеся. Як успрынялі ў калектыве медыцынскага весніка, і як газета паступова дае месца і беларускай мове? Тут абсалютна ніякіх праблемаў не было, Намякліч. І калегі з прыхільнасцю ўспрымаюць. Мне здаецца, што для іх гэта таксама магчымасць не забывацца мовы роднай і сваіх каранёў. Таму што у нас нават людзі, якія прыехалі з Расіі, часам адказваюць, нейкія словы ведаюць ужо па-беларуску. Але пры гэтым газета не з маім прыходам пачала змяшчаць беларускамоўныя матэрыялы. Яны з'яўляліся і з'яўляюцца і будуць з'яўляцца. Но все-таки вернемся до літаратуры. Гэта даволі значная частка ўсё ж таки вашага жыцця. Пра кнігі, пра вершы мы гаварылі і будзем гаварыць. А вот мне цікава, конечно, пагаварыць пра ваши пераклады і пераклады з азербайджанскай мовы, таму што вось якраз анталогія азербайджанскай паэзіі, потым вы пераклалі Лейлу Аліеву і Баку бывалі. Раскажыце пра гэта, калі ласка. Гэта таксама частка жыцця. Я захапілася спачатку гэтым цудоўным горадам, цудоўнай цёплай краінай, яе морам, яе людзьмі. А пасля адчула, што нейкая ёсць патрэба ўнутраная перакласці вершы, паэзію гэтай краіны. Гэта як мора. Ведаеце, чым больш у яго паглыбляешся, тым больш хочацца плысці далей. Вось так чужая паэзія, яна паступова пакрысе робіцца сваёй, і у яе ўкладаеш душу, свой талент, свае адчуванні, свае эмоцыі, бо калі перакладчык выбірае вершы, ён трошачкі хітрыць, ён все-таки выбірае тое, што яму бліжэй. Што адпавядае больш ягонаму стану душы і пачуццям. А помніце, мы з вами перакладалі гэту анталогію азербайджанскай паэзіі? Так, это я ўжо, гэта ваша была прапанова, я згадзіўся. Дзякуй, што вы пагадзіліся, таму што гэта сапраўды вялізная праца. Тацяна, я памятаю вашу пастаноўку, прэм'еру ў тэатры юнага гледача. Брыкішуся, шукаюць лета, так. Я памятаю, з якім поспехам прайшла гэтая прэм'ера, і я ведаю, што вы п'есы працягваеце пісаць. Так, гэта таксама нейкае такое захапленне, бо я з дзяцінства выдумляла гісторыі, я іх выдумляла ў фармаце дыялогаў. Мне заўсёды хацелася гэта запісаць, таму зараз апошнюю п'есу я закончыла па часе і нават аддала ў выдавецтва мастацкая літаратура кнігу п'ес. Невядома, калі яна выйдзе, але я спадзяюся, што аднойчы гэта станецца тым аб'ектам ужо матэрыяльным, але пакуль што існуе рукапіс і п'есы, якія разасланыя па тэатрах, пакуль што, на жаль, адказу
няма, але я спадзяюся, бо вось гэтая апошняя п'еса, пра якую мне вельмі хацелася пагаварыць, гэта п'еса, прысвечаная вельмі важнай тэме. Вот это якраз сувязь з тым, што я працую зараз у медыцынскай сферы. Гэта п'еса, прысвечаная тэме анкалогіі. Калі галоўная гераіня, 30гадовая маладая жанчына, дарэчы, тэлевядучая, разумее, што яе рак малочнай залозы. І вось як жыццё чалавека пераварочвае гэтая хвароба, як у яе ўсё імгненна становіцца неважным тое, што было раней суперістотным, все планы, кар'ера, нейкія набыткі матэрыяльныя, і наколькі робіцца важным простае адчуванне таго, што ты не адзін у гэтым свеце, бо чалавек хворы, ён заўсёды адзінокі. І вось мне хацелася б узняць гэту тэму, у грамадстве ўзняць, і мы зараз вельмі хочам падтрымліваць моцныя стасункі з таварыствам анкапацыентаў. Ну, вось, дарэчы, канешне, гэта вельмі важная, вельмі такая кранальная тэма. І тут у гэтай сувязі такое пытанне, як зрабіць, каб ўсё-такі напісанае яшчэ і паставілася на сцэне, было для людзей. Відаць, трэба асабістыя кантакты, відаць, важна знайсці свайго рэжысёра, якого гэта хвалюе, які захоча ўзяць гэту тэму і працаваць з ёй, свайго лід-рэдактара тэатральнага, які захоча, якому гэта таксама баліць. Бо калі баліць двум чалавекам, значыць, гэта можна зрушыць з мёртвай кропкі. Ну, а зараз, як і для ўсіх нашых гасцей, наша апытанка. Працягніце вось такую фразу «Беларусь – гэта». Беларусь – гэта мы. Гэта кожны з нас. Бо калі гэта ёсць у сэрцы, то Беларусь жыве і будзе жыць. Ну, вось якія культурныя з'явы, на ваш погляд, будуць запатрабаваны, ну, скажам, праз 100 гадоў? Ну, полацак застанецца. Гэта і праз 1000 гадоў будзе стаяць полацак. Будзе жыць беларуская мова, будзе жыць Беларусь, я ў гэтым упэўнена, таму што, ну, гэта для мяне вось так жа натуральна, як зямля, як неба, як паветра. Гэта наша слова і наша літаратура, на якой я вельмі спадзяюся, што менавіта літаратура дапаможа нам захаваць тое лепшае, за што змагаліся, за што паміралі, дзеля чаго жылі нашыя продкі. Скажыце, калі ласка, а вось калі б была ў вас такая магчымасць, уявіць сабе, сустрэцца з гістарычнай, выбітнай асобай, з кім бы вы хацелі сустрэцца? Тут цікавае пытанне, канечне. Але, ну, вось зараз можна гаварыць пра Саламею Русецкую. Я вось так і падумаў чамусьці. Таму што жанчына, таму што... Доктар. Доктар, так, таму што вандравала, не баялася, таму што разбурала ўсе магчымыя і немагчымыя межы. Ось я б яе, канешне, спытала, як яна не баялася, таму што вельмі важна ў нашым жыцці пераадолець вось гэты ўнутраны страх, унутранага цэнзара свайго, які кажа, а можа, хто іншы зробіць гэта лепш, а можа, трэба пачакаць, а вось не трэба чакаць. Трэба проста ісці і рабіць тое, што мусіш, там, дзе ты ёсць, з тым, што ў цябе ёсць. Назавіце, калі ласка, 3 кнігі, якія варта прачытаць кожнаму беларусу, і што вы зараз чытаеце? Ну, тут, канешне, цяжка быць не банальным, таму што, ну, першае, это адназначна Караткевіч, прычым любую кнігу, я б ўсё-ткі сказала нават не каласы і не дзікае паляванне, а кнігу вершаў Караткевіча. Бо для мяне гэта асабіста высокая паэзія. Так, вось хаця б гэта. Таму што гэта вяршыня сучаснай беларускай паэзіі. Калі гаварыць, дарэчы, пра нашых сучаснікаў, гэта кніга Дранько Майсюка «Гаспода». Там ёсць урыўкі з лепшага. Ось. Ну і я не буду называць вашу кніжку, але я яе маю на ўвазе таксама. Лепш за ўсё, канешне, чытаць класікаў. І ў Купалы мы яшчэ вельмі шмат чаго не прачыталі, бо мы часам вельмі любім штампы, што вось гэты такі, а Купала вельмі актуальна пісаў. І вельмі шмат пра што вельмі гучна прамаўчаў. І вось гэтае маўчанне Купалава сёння надышоў час пераасэнсаваць, мне здаецца. І апошняе пытанне, што для вас беларуская мова, гэтым вы адказваеце сваім жыццём, сваёй дзейнасцю. І я думаю, калі хочаце, сфармулюйце адной фразай. Гэта жыццё.
Што ж, гэта жыццё Тацяны Сівец, а яна была госцем сёння маёй праграмы. Мне было вельмі прыемна з ёй гаварыць. Усяго найлепшага, да пабачэння, да новай сустрэчы.